Калі меркаваць па археалагічных знаходках, то першыя людзі ў гэтых мясцінах з'явіліся прыкладна 5000 гадоў таму. Непасрэдна вёска Раманавіча, вядомая з 16-га стагоддзя. У 1880-м тут пабудавалі драўляную мікольскую царкву, якую памятаюць яшчэ некаторыя вясковыя старажылы. Рацтва Христова ў вёсцы Раманавіч азначалі заўсёды, нават калі старую царкву спачатку пераўтварылі ў клуб, а потым і ўвогуле спалілі. Як аказалася, загубіць веру нельга ніякімі забаронамі. Ранішняя літургія ў Раманавіцкім храме святіцеля Мікалая Цудатворца пачалася каля 9 гадзін раніцы. Разам з вяскоўцамі ў царкве жыхары яшчэ некалькіх блізлежачых населеных пунктаў. 11-гадовая Ганна Бабкова прыехала разам з бацькамі. Кажа, што ў іх сям'і трое дзяцей і Рацтва Христова адзначаюць усе разам, як адно з самых галоўных святаў. То, што в этот дзень Христос, он появился на свет, то, што это очень праздник, очень замечательный, главный праздник, один из главных праздников, как Пасха, можно так сказать. Мы готовим всякие угощения, славим Христа, молимся. Новы храм у Раманавічах асвяцілі 5 гадоў таму. Не вельмі вялікі па памерах, ён між тым утульны і цёплы. Гэты факт мае далёка не самае апошняе значэнне. Сярод прыхаджан шмат як дзяцей, так і састарэлых, для якіх адстаяць службу ў холадзе складана. Хоць кажуць, на Рацтва ў храм прыйшлі б у любым выпадку. Калі царквы не было, у калядныя маразы хадзілі на літургію за некалькі кіламетраў. Храма не было, затое была вера. Хадзілі у гэта, у Гомель, у горад. У эту, что у парку церкви, это сюда ходили. Своим храмом жыхары вёскі Раманавіча ганарацца, будавалі яго 2 гады, і за гэты час практычна кожны аказаў нейкую дапамогу. Калі папярэднюю царкву ў Верніку адабралі, яны звярталіся з просьбамі да тагачасных уладаў вярнуць будынак. Калі ён згарэў, многія не ўтоівалі смутку. Богу уподобил нам, пришла женщина одна и сказала, давайте мы сделаем, у нас церковь построим. Ну и со всеми людьми вся, собрались все, поехали, попросили благословения у владыки и построили здесь нам церковь. Мы помогали все, здесь много людей помогали. Богослужение з нагоды дня нараджэння Христовага у новым храме святіцеля Мікалая Цудатворца працягвалася больш за гадзіну, але адчуванне свята застаецца як мінімум на некалькі дзён. Прычым шмат хто з вяскоўцаў абяцае абавязкова прыйсці яшчэ і на наступнае богаслужэнне. Слава Богу, жыць на нашым прыходзе, нашай деревні налажваецца. З кожным годам все больше і больше прибавляецца у нас прихожан. От, мы очень этому рады. И благодарим Бога за то, что Господь сподобил вновь поселиться в нашей деревне и послал нам небесного покровителя, святителя Николая Чудотворца. Олег Сентюров, Евгений Макеенко, телерадиокомпания «Гомель».